праз некалькі хвілін я выйшаў з крамы, паглядзець, што адбылося, пачаў пытаць у людзей, і праз пару хвілін ужо пад'ехаў гэты аўтазак зноў, і ўжо забралі мяне. Увесь гэты момант я зафіксаваў відэазапісе. Аўтазак пад'язджаў 2 разы. Атрымліваецца, як бы першы заход, кола па раёне, і другі заход, як бы, як это сказать, контрольны, замацуем. Вось. Рафик, где вы были увесь гэты час? Ой, самое забавное, что вот вопрос о том, может ли вот так подъехать автозак и забрать ОМОН, вот у меня возникал в голове, когда меня забирал ОМОН. Я подъезжал на такси к магазину Symbol Buy, вот примерно за 3 минуты до того, как меня задержали, и я видел автозак, отъезжающий от магазина. Но я подумал, ну, ничего удивительного, но, в принципе, мне бояться нечего. Я же приехал в магазин, а не делать что-либо другое. Вот, я стал в очередь и простоял буквально минуту, увидел, как подъехал автозак, я отошел буквально на пару шагов. Ну, я не убегал, я думал, ну, я же просто стою, молча, слушаю музыку, жду своей очереди. И вот выбежали ОМОНовцы, собственно, в мою сторону, и я понял, что все. Либо беги, либо... Ну, якія думкі гэта, я не ведаю, як трус перад удавам, да, перад змеёй? Примерно так. Ну, только... Всё жыццё промельгнуло перед вачыма. Да не то чтобы. Ну, у меня лично это было, что так, на меня выбежали 2 здоровых вооруженных мужика, надо в противоположную сторону бежать, и все, как бы. Но когда меня уже под руки схватили, я понял, что, ну, зря бежал, но попытка была стоящая. То бок вы паспрабавалі збегчы, але... Да, меня за рюкзак потянули, а потом сразу под руки заломали и... Але догнали. Да. Зараз я прашу нашага рэжысёра трансляцыі. Ёсць некалькі запісаў, да, частку з іх зрабіў асабіста Александр. Ён, як вы памятаеце, калі першы раз пад'ехаў аўтазак, быў у краме, як бы гэты першы хапун яго не зачапіў, пасля выйшаў з крамы і ўжо другая частка хапуна, да, туды ён трапіў. Рафик, я так разумею, увогуле не зачапіў першы хапун, так? Да, я не видел, даже не подозревал. То бок гэта ўсё, нягледзячы на тое, што было хутка, людзі беглі, за імі пабеглі амапаўцы, все гэтыя людзі, значыцца, зніклі. Я так разумею, што новыя людзі прыйшлі да крамы. Очередь сразу появилась. Утварылася новая чарга, да яе прыехаў новы, а можа і той же самы, але, в принципе, той же самы аўтазак. То бок, калі вас уже туды запіхвалі, там уже былі людзі... Да, так, ужо чалавека 4. Да, уже ждали нас. Ясно. Это падобна... Вот я не ведаю, мы да гэта реально прызвычаіліся ўсе, але гэта падобна да нейкай рыбалкі, я не ведаю, з іх боку, да? Ну, то бок, зараз выбежым, наловім, крутнёмся, яшчэ разок, дастаткова ўсё, паехалі. Так. Чым больше, тем лучше. Ну. Так, я могу нават пракаментаваць гэты момант, таму што яны у аўтазаку уключалі гэтыя стрымы, і яны жартавалі, яны смяяліся, ім было вельмі цікава. І... Стрымы вы маеце на ўвазе, што ўжо з'явіліся кадры затрымання? Так, яны нас затрымалі, а потым глядзелі тое, што трапіла ў сетку. Да, показывали пальцем, говорили, о, это он снимал, о, вот это он ўжо снимал. здымалі, так. На мяне казалі, вось, это ён зняў. Ну, неяк так. Обалдеть. Мы про это поговорим крыху пазней. Ці можем мы зараз паглядзець відэа? Работает ОМОН. Автозак подъехал? Автозак стоит. Так очередь забрали, я так понимаю. Да вот, нового провокатора взял. Если на Малиновщик пусть подождут. Приехал автозак к магазину Symbol Buy. Забрали кого-то. Так, ну що, який у нас хронометраж? Глядите, зараз подъезжает автозак, разворачиваем камеру, отходим. Давай, разверни камеру.
Готовы? Фух, Можно на паузу мне их поставить? не ставится. Бачите, сябри, ось така ситуація у нас склалася. Приїхав МАП, хутко почали всіх затримлювати. Будемо стачити за ситуацією. Поки що ми перепиняємо нашу напростову трансляцію. Так. Ну, ось так себе відбувається затримання у Білорусі. Якби ти бачиш, як до тебе бігуть люди, далі камера криху болтається недзе на ўзроўні там, не ведаю, пояса, ног і чорны экран, цішыня. Вось мы бачылі, што частка затрымання, першае прыбыццё аўтазака трапіла на трансляцыю на стрым, вось, і хлопцы паспелі збегчы. Але я чуў яшчэ расповеды ад іншых людзей, якіх амапаўцы пераследавалі даволі доўга па дварах. Яны абарачваюцца, а там гэтыя амапаўцы яшчэ бегуць. У прыватнасці там у той момант быў Франак Ячорка, вядомы актывіст. Вось ён, нягледзячы на тое, што за час карантыну крыху набраў кілаграмаў, да, але ўсё ж такі змог збегчы. Ну вось абавязкова трэба запытацца, вось хочу вас запытацца, што было далей, што было ў аўтазаку. Ужо мы ведаем, што амапаўцы глядзелі стрым, і я, дарэчы, думаю, вось дзе яны яго ўзялі, што яны падпісаныя на там маю краіну Беларусь, да? Ну, А як Ютубе інакш, на смотрели. нехту. А, на Ютубе. Да. Ясна. То бок можна, ў прынцыпе, было знайсці хутка. Але ўсё роўна ж нехта выклаў, і не ведаю, наша Ніва, Радыё Свабода. Да? То бок некуды яны схадзілі і гэты стрым нейкім чынам знайшлі. Гэта цікавая акалічнасць, на мою думку. Усе ж спрачаюцца. Всё згублена ўжо з гэтымі амапаўцамі. Ці яшчэ не ўсё згублена? Вось ваше меркаванне. Не, спачатку распавядзіце, што было ў аўтазаку, пасля пагаворым пра тое, хто яны такія, якое ўражанне пакінулі. Я трапіў у аўтазак таксама першы, таму першы начну распавядаць. Добра, Александр. Калі я зайшоў у аўтазак, там быў нейкі газ, было дыхаць неяк такі нейкі ўзрыўны нейкі такой пах. Там ужо сядзелі 4 чалавекі, і можа там некалькі секунд пазней завялі, і вось майго сябра. Цяпер ужо Афіка, і тады ўжо, калі ён начаў пытаць, за што затрымалі, вось тады пачалося самае такое. Што пачалося? Горячее. Так. Ну что, мат-перемат, как бы, ну, классика. Ничего нового. Яны рабілі ўсё, каб Рафік замаўчаў, каб ён нічого не пытаў, і вось таго, каб ужылі фізічную сілу. Да. То бок яны правакавалі вас на тое, каб вы што-небудзь зрабілі ему адказ, і ну так это Не, Нет, яны это была скорее не провокация, а просто они пытались заткнуть всеми силами, что у них есть. яны не хацелі адказаць на пытанне. Да, но я задавал неудобные вопросы. чаму затрымалі. За што нас Это задержали? было первое, да, из неудобств, которые я им доставил. Вот, ну, на что мне сказали, сиди молча. Вот, телефоны всех позабирали сразу же, сказали, все, выключайте живо. Я хотел написать своим близким, ребята, ну, я вечером, видимо, домой не вернусь. Пайшоў Вот, за мне- сувенирчиками. Ну, мне сказали, все, врубай, отдавай, ну, как бы спорить я не стал. Вот. Ну и там, естественно, на вопрос, на каком основании задержание произошло, сказали, все, сиди, молчи, как бы, ну, в принципе, добавить мне было нечего. Вот. И в конце доставили последнего парня, вот, который занимается благотворительностью, который делает детали для ИВЛ, то есть, ну... О, пра яго, дарэчы, пісалі пасля, мне здаецца, Да, да. Александр Кузнецоў. Да, Яго да, завуць. так. Да. Ну, што можна сказаць, што ў чарзе былі абсалютна выпадковыя людзі, бо пасля, вось, на жаль, мы не знайшлі цяпер ужо гэты відос, дакладней знайшлі, але ў такім месцы, адкуль яго не атрымалася хутка спампаваць. Вось, і
у гэтым відосе з тэлеканала АНТ і яшчэ, я так памятаю, цяпер дэпутат, раней БРСМаўскі функцыянер спадар Клішевіч, яны ўсе казалі, што гэтыя чэргі не проста так, што яны адмыслова арганізуюцца па нейкіх метадычках. Мне здаецца, што там нават быў згаданы Зубр, які гэта такі рух моладзевы, які разваліўся, мне здаецца, 20 гадоў таму, блізу таго, можа 15 гадоў таму ён ужо спыніў актыўную дзейнасць. Хачу запытацца ў нашых гасцей, хто запрасіў вас у чаргу? Па чыёй метадычцы вы дзейнічалі? Па сваёй уласнай метадычцы. Бо трэба дапамагаць адзін аднаму, трэба быць разам. У нас цяпер складаны час, многа розных навін. Трэба нешта рабіць, неяк не сядзець дома, нешта не ведаю. Хто-то можа падтрымаць грашыма, хто-то можа там выйсці ў падтрымку палітзвязняў. Неяк так. Кожны можа унесці свой асабісты ўклад. Вот моя методичка тоже называется что-то в духе «Гражданский долг». В принципе, написано было мной и не распространяется абсолютно нигде. Яшчэ была одна такая думка ў гэтых прапагандыстаў, што людзі, няхай, ладно, прыйшлі з уласнага памкнення да гэтай чаргі, але не хацелі нічога набыць. То бок, раз яны не хацелі нічога набыць, а проста прыйшлі пастаяць у чарзе, значыць, яны ўжо не пакупнікі, а ўдзельнікі масавага мерапрыемства, якое было неўзгоднена. Няхай сабе яго ніхто не арганізоўваў, гэтае масавае мерапрыемства, але тым не менш удельники. Меня только хотели что-нибудь набыть? Да, мне интересно, как они определили, что мы не хотели ничего приобретать. Платежеспособные люди вроде бы там стояли. Гроши с собой были, в принципе. Как минимум, да. Так, і калі апісвалі тое, што было ў нас з сабой у рюкзаках, тады яны доўга-доўга пісалі гэтыя кружкі, сцяжкі, ўсё гэта. Те, кто успел дарэчы, Александр-то паспеў пабываць у краме, і так, вы нешта паспелі набыць. Я і майкі, і многа чаго купіў, усё, што лежала. Усё браў, і потым усё не ўмяшчалася мой рюкзак, і мне нават супрацоўнікі казалі, а чаму рюкзак такі маленькі? Я кажу, так я збіраўся ў уласных руках гэта несці да хаты, а не ў тазаку. Вы вазілі тут туды-сюды, так? Таму прабачце, так. Просто, можа, ўжо пляцакі да той пары скончыліся, і набыць больш вялікі не было ніякай магчымасці ў краме Сімбальбай. Дарэчы, хачу распавесці невялікую, это мусіў быць уступ, але распавяду зараз. Мы таксама ж не былі знаёмыя ні з Александром, ні з Рафікам. Учора быў апошні дзень працы крамы Сімбальбай, і мы з імі сустрэліся ў краме выпадкова абсалютна, таму што я прыйшоў туды, каб што-небудзь набыць, і яны прыйшлі таксама. І высветлілася, што набываць ужо няма чаго, амаль няма чаго. Я быў у краме ў 17:30 недзе. І там, магу пералічыць, што засталося, рэальна, некалькі кніжак ляжалі беларускамоўных, некалькі XXXL, зразумела, што не вельмі папулярны памер баек, значыцца, з прынтамі. Адна вышымайка засталася апошняя, але я ўжо ведаў, што яе пакінулі, захавалі для Віктара Бабарыкі, калі ён выйдзе з-за крату і зможа яе насіць. І кепкі, і майкі без прынтоў. То бок вопратка, на якую яшчэ не паспелі нават нанесці прынты, але што было, ужо апошняе, мне здаецца, са сховішча, недзе са складоў. Калі людзі ўжо прыходзяць, то выграблі. І гэта насамрэч рэальна крутая, мне здаецца, салідарнасць, і гэта доказ, што ўсё ж такі людзі, якія прыходзілі да Сімвалбая, яны збіраліся набываць. Яны не проста прыходзілі пастаяць побач з крамай і нейкую акцыю зрабіць. Яны ўсё гэта набылі. Давайце далей. Не ўсе каталіся ў аўтазаку. Давайте так, пакуль што не ўсе яшчэ беларусы пакаталіся ў аўтазаку, таму мне здаецца, што людзям цікава, што там было ўнутры.
Як гэта, ну мы ўжо вось пра гэта размовы крыху, да, вось колькі вас вазілі, ці дазваляюць там размаўляць паміж сабой, тэлефоны забралі, мы ўжо ведаем, вось, ну як гэта было? Вазілі не вельмі доўга, можа 30 хвілін, а размаўляць забаранялі. І я б не гаварыў, што это было вельмі жахліва, ну, асабіста для мяне, бо я ўжо глядзеў усе стрымы, сам бачу, як затрымвалі другіх людзей, і я разумеў, што гэта чакае мяне, і я неяк ужо быў падрыхтаваны да гэтага. І таму мне было, можа, самотна. Неяк было нецікава. Там вот гэта сумна, да? Сумна. Ну, так, таму што... Нарэшце гэта здарылася і са мной. Так, гэта мусіла здарыцца, гэта здарылася, у гэтым нічога жахлівага. Ну, калі вас не б'юць, ну, ось, але ёсць такія выпадкі. Не, когда бьют, тоже не страшно. Ну, непрыемна. Ну, очень неприятно. Як бы да. это сказать так. Такім чынам, моўчкі, ну, Рафік не моўчкі, але пасля, відаць, моўчкі, але за паўгадзіны, прыкладна, вы даехалі да нейкага аддзялення міліцыі. Да, у меня еще было вип-место на полу, меня стянули с лавки на пол. Вип-место на Да, подвозе, да. шикарно. Мне казалось, что ехали дольше, чем полчаса, потому что спина быстро затекла. Ладно, давайте вот, што б вы парэкамендавалі тады, Рафік, як чалавек, які ўсё ж такі паспрабаваў, ну, якую мадэль паводзінаў? Сядзець ўсё ж такі ціха і чакаць развіцця падзеяў ці нешта высвятляць? Мне здаецца, я ведаю, трэба глядзець па сітуацыі, таму што калі супрацоўнікі міліцыі пачынаюць вельмі сябе весці неяк агрэсіўна, то трэба, наоборот, іх супакойваць і размаўляць вельмі спакойна і чакаць пэўнай хвіліны, каб зноў задаць сваё пытанне. І тады яны ўжо безаружныя. Бок, а што значыць размаўляць спакойна? Што казаць? Трэба ўпэўніць іх у тым, што там вы нічога не парушалі? Ну, не, пытацца, спрабаваць даведацца, за што затрымалі, а як іх імёны. Ну, нешта такое самае... Мне здаецца, што якраз такія пытанні могуць раз'юшыць. Ну так, таму што яны самае балючае, самае законнае. На любое іншае пытанне яны могуць проста не адказваць, а на гэта яны мусяць адказаць па закону. І таму, мне здаецца, такая самая лепшая стратэгія, калі нехта ўсё ж такі спакойна нешта кажа, нешта пытае, а другія его спрабуюць падтрымаць. Вось у нас была такая сітуацыя, калі Рафік пытаў, але ну там я вельмі мінімальна менш, чым патрэбна было, умешваўся. Але калі бы мы ўсе неяк разам рабілі адно і то ж, калі б мы разам патрабавалі, тады яны... Да, тут цікавая акалічнасць, усіх на падлогу не сцягнеш. В прынцыпе, на ўсіх падлогі не хопіць, так? Да. Канешне, могуць пачаць укладваць штабелямі, але, ну... Ёсць яшчэ адно, што калі нешта робіць з кім-то іншым, то не трэба маўчаць, трэба сразу спрабаваць неяк гэта прыпыніць, і яны, у прынцыпе, на гэта ішлі. То бок, калі яны бачаць, што яны... Ну, я не ведаю, пачалі заламываць рукі аднаму чалавеку, але іншыя бачаць гэта і кажуць, спыніцеся, стойце. Ну, вось, напрыклад, у аўтазаку было так, што нейкага парня трымалі за валасы, і некалькі чалавек это ўбачылі, началі казаць «адпусціце», і ўсё, той амапавец супакоіўся і адышоў. Ну, гэта цікава. То бок, ўсё ж такі, вяртаючыся да таго, пра што мы казалі хвіліну 5 таму, гэта ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што машыны у пэўным сэнсе, і нягледзячы на тое, што выконваюць загады, чым яны, ну, у прынцыпе, чым і апраўданая ўся гэтая жорсткасць, да, з інша бок то людзі, да, і да іх можна дагрукацца нейкім чынам. Так, я ў гэтым упэўнены, а я сам вырас у вёсцы і бачу таксама шмат людзей, і вось яны мне вось менавіта напомнілі вось нейкія такія вот дыскатэкі, нейкія такія вось перапалкі мясцовыя, і што так, гэта людзі, і мне здаецца, яны да канца не ведаюць, што яны робяць, што яны робяць приказ, выполняюць приказ, але яны не ведаюць, што за гэты приказ ім прыйдзецца адказваць асабіста.
Не знаю, мне кажется... Давайте теперь послухаем человека, який ехал до пасторунку на подлозе. Так. Ну, насчет тактики вообще, поведения с этими людьми, ну, я не жалею о том, все, что я делал, как бы я, в принципе, слава богу, держал себя в руках и, в принципе, быстро понял, что происходит, и вот рекомендую каждому это не впадать ни в какую панику, понимать, что ничего плохого не случится, если случится, это не смертельно, дай бог. Вот. Ну и самое главное, не забывать, что каждый из нас человек, у каждого из нас есть права, каждый из нас как бы живет в правовом государстве, и стараться взывать людей, которые клялись защищать эти права, призывать их все-таки вспоминать вот об этом. Я вот получил пощечину от ОМОНовца, когда спросил, ты ж давал клятву защищать народ на присяге, что ты делаешь? Вот в этот момент я и получил по лицу. Что, ну, я вот прям искренне советую всем не забывать, что у каждого человека есть права, и он имеет право, опять же, их отстаивать и защищать. Но можа за гэта атрымаць па твары. Ну, Як мы ў прынцыпе высветлілі, не самае гэта непрыемнае, Ну што да. можа здарыцца з чалавекам. Непрыемнае, але тым не менш. это было оскорбительно, но, в принципе, жить можно. Ну да, да вяселля зажыве. Сябры, давайте далей. Прыехалі вы у пастарунак, ці складаліся пратаколы? Мне здаецца, што я бачу некалькі пратаколаў у інтэрнэце ў панядзелак, і там не было ні слова пра тую афіцыйную прычыну, з якой быццам бы туды прыехаў АМАП. АМАП прыехаў туды, ух ты, мне здаецца, што мы зараз пабачым Копия протоколов. Да. копію пратакола. Вось у мяне такой, дарэчы, няма. Калісьці мяне затрымлівалі, але ніякай копіі пратакола мне не дасталося. Вось. Значыцца, нічога там не было наконт таго, што там была нейкая бойка, да? Каментар быў такі ад прэс-сакратара мінскай міліцыі, што АМАП выклікалі людзі, якія бачылі бойку, нейкай машыне не далі праехаць, нейкі канфлікт здарыўся. Ну, я сябе зараз адразу ж адзначу, што мне здаецца, што ніякая чарга, якая не дае праехаць машыне, не з'яўляецца падставай дзеля таго, каб затрымаць там стузін людзей, вось так вось выскачыць як і накінуцца, да, як крумкачы. Вось, але у пратаколах гэтага няма. Я правильно разумею? Так. Александра, можам мы паказаць вось буйным планам зараз, да, як гэта выглядае? Вось гэта пратакол, сябры, да, які быў складзены, надрукаваны. Тут, можа, давайте закрыем крыху асабістых дадзеных, да? Так, я... Вось. Ну, але, што там напісана? Ну так, вось пра прычыны затрымання. Наконт пратаколу, так. У першую чаргу нам гэтыя пратаколы паказалі пасля 4 гадзін затрымання. І калі мы іх падпісвалі, то мы... Это было вельмі цікава іх чытаць. Вось я прочитаю. Принял активное участие в группе лиц в митинге, не связанном с избирательной кампанией, без соответствующего разрешения Мингрисполкома, чем нарушила установленный таким-то законом о массовых мероприятиях порядок проведения митинга. Выкрикивал лозунги «Стоп, таракан! Сыхоть!» при отсутствии в этих деяниях состава преступления. Вот это протокол 2334, частка 1, и другой протокол за супротив сотрудников милиции. Имея умысел на неповиновение законному требованию сотрудника ОВД, являясь лицом, неподчиненным ему по службе и будучи задержанным за совершение административного правонарушения, предусмотренного такой-то статьей, на неоднократные законные требования милиционера 8-го взвода ОМОН ГУВД Мингрисполкома старшего сержанта милиции Терпицкого И.А. при исполнении им служебных полномочий проследовать в служебный автомобиль для разбирательства оказал неповиновение последнему, выразившемуся в том, что категорически отказался прекращать свои противоправные действия, начал упираться, хвататься за одежду, размахивать руками, вел себя агрессивно, нагло и вызывающе. Што ж, але мы, вось памятаеце гэтае відэа, якое мы паглядзелі, ну, хто далучыўся да нас падчас эфіру, недзе на першых 5 хвілінах эфіру мы глядзелі відэа, і апошні кавалак яго. Вось калі першы аўтазак пад'ехаў, Александр быў увогуле ў краме, калі другі раз ён пад'ехаў, мы бачым, як Александр проста стаіць, і ён кажа «так», да? І амапаўцы падлетаюць да яго і хапаюць. Ніводнага слова за гэты час
гэты чалавек не вымавіў. Гэта ёсць на відэа запісаным, так? Так, нават вымавіў одно слово. Амапаўцы мне казалі: ідзі сам, ідзі сам, ідзі сам. Вось. Мне неяк так дапамагалі ісці. Ну, мяне неслі і дапамагалі, прасілі, каб я шоў нагамі. Ну, я там прамовіў, што я іду. Вельмі спакойна. То бок, вось, а ў пратаколе напісана «Стоп, таракан». Вот это вот вся. Рафік, у вас таксама ёсць такі? Абсолютно, слово в слово. Толькі і там, дарэчы, цікава, што выкрикивала, да, ну, там быў нейкі дзеяслоў у жаночым. Так. А былі дзяўчыны сярод затрыманых? Нет. То бок, па-першае, гэты шаблон, да, быў узяты нават, гэта не складзена на каго-небудзь з гэтай групы затрыманых, таму што дзяўчын сярод іх не было. Да, гэта быў шаблон узяты яшчэ з нейкіх тых самых, іначай як патлумачыць, што там з'явіўся дзеяслоў у жаночым родзе, то бок пратакол быў складзены на дзяўчыну, пасля Ctrl-C, Ctrl-V, як бы, і вось, калі ласка, у новы пратакол. Вось так гэта крута адбываецца, да, і нават два. Вось для мяне сюрприз, дарэчы, што пратакола 2. І у вас тоже само 2. Да. У всех, кто был с нами задержан, Кроме МЧС да, и работника МЧС, акрамя журналіста. А журналіст таксама затрымалі некага, да? Так. Шкада. Ну, мне асабіста. Але без протоколу, так што. Ну, да, журналіст, все ж таки гэтая прыстойнасць соблюдаецца пакуль што, все ж таки прызнаецца, што журналіст хутчэй прыйшоў па працы на такое мерапрыемства, а не каб у нечым паўдзельнічаць, хаця ніхто тут не прыходзіў, просто все стаялі ў чарзе. Значыць, акцэнтую крыху. Хлопцы прыйшлі набыць у краме сувеніры, стаялі ў чарзе, стаялі на вуліцы і атрымалі па 2 пратаколы. Першы за удзел у масавым мерапрыемстве, якое выдумалі, ну, таму што чарга ў Беларусі стала апошнім часам такім сімвалам пратэсту. Да? Вось, і другі за непадпарадкаванне міліцыі, хаця вось, напрыклад, на відэа мы бачылі, як Александр увогуле нічога не кажа, нічога не выкрыквае і абсалютна падпарадкоўваецца. Да? То бок яму сказалі ісці самому, і ён ішоў сам. Ніякага гвалту, ніякіх крыкаў там не чуваць. Ну і цяпер, відаць, вось мы, як гэта, вось такі спіс, да, вы знаходзіцеся тут. Да? Вось мы зараз знаходзімся тут. У вас на руках есть гэтыя пратаколы. Што будзе далей? Суды найхутчэй, да? Ці як гэта все разгортано? Ну, сейчас вот очень интересная картина складывается, потому что вот вчера нас вызывали для дачи каких-то показаний, вот, тоже при РУВД здания. Центр аховы правапрадка і профилактики. Точно. Вот. И опорный пункт Советского района. Да, вот. И когда я спросил, ну, зачем мне, собственно, приезжать туда, в протоколе все написано, мне сказали, ну, нужен ваш комментарий. Комментарий. Вот, я приехал, спросил, ну, по какому поводу, собственно, мы все здесь собрались, мне сказали, проводится проверка. Я спросила, проверка какого характера, на что мне ответили, что, ну, пока что не могут мне сказать об этом. Вот, и задавали вопросы касательно правонарушений со стороны правоохранительных органов. То есть, и, судя по всему, пытаются как-то дать заднюю. Как мне кажется, что пытаются все это дело на нет спустить. Ну, я б не стаў вельмі абнадзейвацца. Да, справа ў тым, што у міліцыі ёсць служба ўласнай бяспекі, якая сапраўды можа час ад часу правяраць дзеянні тых ці іншых людзей. Але, магчыма, гэта ніяк не... Это, магчыма, адаб'ецца на іх лёсах, да? Але, магчыма, ніяк не адаб'ецца на лёсах тых, каго яны затрымлівалі. Значыць, атрымліваецца, што эта вытворчасць яшчэ ідзе, даты суда яшчэ пакуль не прызначана. Ну, насамрэч, гэта праўда, адміністрацыйная справа можа быць закрытая. Нават калі складзены пратакол, да, далей ідзе, ну, як бы сказаць, некая вытворчасць, вось, і гэтая вытворчасць можа, ў прынцыпе, скончыцца нічым. Вось. Ну, і ў нашым выпадку, у выпадку з чаргой да крамы, ужо мы затрыманне за чаргу да крамы, пратаколы за чаргу да крамы, калі яшчэ зараз будуць і суды за тое, што пакупнікі ў цэнтры сталіцы Беларусі выстраіліся
у чаргу, тому што ўсе не памясціліся ў краму і стаялі на вуліцы. Гэта будзе, ну, як бы так сказаць, Новы выхад. адзін нонсенс у квадраце і абсурд у трэцяй ступені ўжо ў кубе. Так што я, канешне, спадзяюся, што ніякіх судоў не будзе. Ну што, мне здаецца, што мы вот так вот у храналагічным парадку узнавілі все гэтыя падзеі, пагаварылі пра тое, што было ў Тазаку, пра абставіны затрымання, пра тое, што было далей і нават крыху пра тое, што будзе далей. Ну, і, значыць, трэба, я думаю, завяршацца паціху. Ці ёсць што-небудзь, што вы б сказалі на развітанне? Ну, я, наверное, хочу сказать, что Ласка. главное, не бойтесь, и все будет хорошо. Я хацеў сказаць, што трэба памятаць, што зараз за кратамі знаходзіцца вялікая колькасць чалавек, і справа Сергея Тыхановскага, і Міколы Статкевіча, і многа шмат каго, і Бабарыка, і трэба глядзець, трэба дапамагаць, не трэба спыняцца. Ну, а я хочу сказаць, што Беларусь адна з нешматлікіх краінаў, дзе маладыя людзі могуць знайсці сабе добрых сяброў у аўтазаку. Калі ўжо трапіў у аўтазак, гэта знак якасці пры пэўных абставінах. Павел Свярдлоў працаваў для вас на Еўрарадыё. Мы размаўлялі пра затрыманні, якія на мінулым тыдні адбыліся побач з крамай Сімвалбай, пра тое, што было далей, і пра гісторыі двух беларускіх хлопцаў, Рафіка і Александра, якія пазнаёміліся ў Тазаку і засталіся сябрамі. Наступны наш эфір будзе, мне здаецца, праз 25 хвілінаў. Мы паразмаўляем пра кампанію «Байкавід». Ну, а гэты эфір скончаны. Усім да пабачэння, Рафік і Александр, дарэчы, да, і ўсім нашым слухачам і гледачам таксама да пабачэння.